Вітаю, шановныя сябры! Сёння ў нас чарговая тэма, чарговы выпуск герояў беларускай гісторыі. І сёння ў нас у гасцях Максім Богданович. Хутка мы будзем мець 130 год з дня ягоных народзінаў. Гэта сапраўды такі цудоўны час, каб яго ўспомніць, каб успомніць тое, што ён зрабіў, чым ён вызначыўся, чым увайшоў у нашу культуру, літаратуру, чым увайшоў у наша жыццё асабістае. Потому что думаю, что у многих из нас есть свои улюбленные верши Максима Богдановича, есть некие успомины, связанные с вучением этих вершаў, увогуле з ягоным жыццём. Многие из нас ведаюць вуліцу Богдановича ў Менску, у іншых гарадах. Многие бачылі помнікі Максима Богдановича, ягоныя кнігі, песні, якія былі запісаныя у розныя часы на ягоныя вершы, якія гучаць да гэтага часу. І якія папулярныя да гэтага часу набіраюць усё больш папулярнасць. Максім Адамович Богданович. Сёння паспрабуем пагаварыць пра ягоную біяграфію, пра ягоную творчасць, ну і, канешне, пра ягоную памяць і значэнне ягонай асобы ў нашай гісторыі і ў нашай культуры. Нарадзіўся ён 9 снежня 1891 года ў Менску. Дом ягоных бацькоў стаяў непадалёк ад сённяшняга тэатру оперы і балета. Гэты дом цяпер не існуе. Прыкладна на тым месцы знаходзіцца помнік. Стаіць вось вялікі такі найвялікшы помнік Максіму Богдановичу, але сам дом не захаваўся. Ягоны бацька быў настаўнік першай менскай гарадской гімназіі Адам Ягорович Богданович, маці Марія Апанасаўна ў дзявоцтве Мякота. Яны мелі даволі прыстойны дом, будынак. У бацькі былі на той момант добрыя заробкі. Ён атрымліваў каля 1500 рублёў у год і мог забяспечыць сваю сям'ю. Ён ажаніўся даволі такім сталым веку для таго часу. Яму было 26 гадоў, а ягонай маладой жонцы 19 гадоў. У іх было 4 дзяцей, 3 хлопчыкі, сярод іх і Максім, і адна дзяўчынка Ніна, якая памерла ў немаўлячым узросце, ёй яшчэ году не было. І увогуле гэта сям'я на самом пачатку яна была шчаслівай. Бацькі займаліся улюбёнай справай сваёй, а дзеці раслі даволі развітымі, даволі такімі разумнымі, кемнымі. І, безумоўна, тут няма ніякіх перабольшванняў сказаць, што бацькі ганарыліся сваімі дзецьмі. Увогуле, радавод Максіма Богдановича з боку бацькі гэта былі прыгонныя сяляне. В асноўным бацька яго ўжо выбіўся у настаўнікі, і ён стаў інтэлігентам, беларускім інтэлігентам у першым пакаленні. Маці яго мела шляхецкі радавод, хоць з дробнай шляхты, але гэта была шляхта, менавіта тое саслоўе, якое кіравала вялікім княствам літоўскім. Максім меў з самага дзяцінства добрыя магчымасці для адукацыі. З дзяцінства ён вучыў і вывучваў некалькі моваў, заходніх моваў. Гэта мова нямецкая, французская. Вельмі добра ведаў гэтыя дзве мовы. І, канешне, у пазнейшыя гады ў гімназіі ён вельмі добра вывучыў лаціну. Добра чытаў, разумеў і нават мог размаўляць на лацінскай мове. На той момант яна ўжо была мёртвай мовай, але разам з тым гэта мова была высокай культуры, класычнай культуры. Дзяцінства яго праходзіла ў такіх драматычных умовах. Ягоны бацька нечакана для сябе, відавочна нечакана для сябе, ён захварэў на сухоты. У яго быў такі вось схаваны вірус гэтых сухотаў, які не развіваўся, але які перадаваўся ўсім ягоным сямейнікам. Вялікая радня Богдановичаў, яна, на жаль, фактычна ўся памерлі, яны памерлі ў маладым узросце. У самога бацькі аднойчы падчас заняткаў у Менскай гімназіі пайшла горлам кроў, і пасля гэтага яму забаранілі ўвогуле займацца выкладчыцкай дзейнасцю. Ён не мог выкладаць, і яны вырашылі пераехаць на іншае месца працы бацькі. Ён паступіў на службу ў сялянскі пазямельны банк, дакладней ягонае аддзяленне ў горадні. Яны пераязджаюць у горадню і там жывуць ажно да смерці маці. Марія Богданович, яна памерла
у 1896 годзе ў кастрычніку месяцы, пакінуўшы 5гадовага Максіма. Таксама былі ягоныя браты Вадзім і Леў. Ну, як я ўжо казаў, немаўля Ніна, яна памерла, калі ёй яшчэ не было і году. Да бацькі Максіма, Адама Богдановича, гэта была вялікая трагедыя. Дзеці, можа быць, яшчэ так моцна не разумелі, але ён вельмі кахаў сваю жонку. Ён разумеў, што з ёй звязаны ягоныя ўсе надзеі, і гэтыя надзеі ў нейкі момант проста абрынуліся. Гэта была драматычная старонка, драматычны момант у ягоным жыцці. У Максіма пра маці засталіся самыя светлыя ўспаміны. Ён успамінаў, як яна вучыла яго, ён успамінаў нейкія моманты, звязаныя з яе тымі ці іншымі словамі, нават калі яна казала яму пра розніцу паміж беларускай мовай і расейскай. І нават калі ягоны бацька ажаніўся ўжо другі і трэці раз, ён заўсёды вельмі моцна раўнаваў сваю маці памерлую да наступных жонак свайго бацькі. Ён, напрыклад, са сваёй мачахай, Александрай Мякотай, з якой Адам Богданович ажаніўся пазней, ён мог па некалькі месяцаў не размаўляць нават. Для яго гэта была вялікая траўма. Аднак смерць маці паслужыла такому важнаму перыяду ў жыцці Максіма Богдановича, пачатку такого важнага перыяду, як пераезд у Расею. Яны пераязджаюць спачатку ў Ніжні Новгарад, там жывуць некалькі гадоў. Там Максім, ён вучыцца, паступае там у гімназію, атрымае гімназічную адукацыю ў Расеі. І там жа у 1906 годзе ягоная хрышчоная маці Вольга Сёмкава, яна выпісвае яму газеты «Наша доля» і «Наша ніва». 1906 год – это першыя беларускія газеты, рэгулярныя, якія з'яўляюцца, перыядычны друк беларускі. І для Максіма гэта быў найлепшы падарунак. Ён пачынае знаёміцца з гэтымі газетамі. І тут, канешне, для яго вельмі важным момантам ён адкрывае для сябе беларускамоўную стыхію, беларускамоўную літаратуру. Ён разумее, што беларускую мову, якую ён чуў у дзяцінстве ад сялянаў, таму што ў сям'і яго размаўлялі па-расейску, гэта мова высокай культуры, гэта мова паэзіі, гэта мова публіцыстыкі, гэта ўвогуле мова, на якой друкуюцца газеты. Ён, захапіўшыся гэтай мовай, ён піша вершы, пачынае пісаць вершы і нават друкуецца ў нашай ніве ў 1907 годзе. Увогуле гэты год лічыцца пачаткам творчасці паэта, 16 гадоў яму было на той момант. Ён друкуе апавяданне «Музыка». Апавяданне вельмі такое цікавае. Галоўны герой, музыка якога падымае апушчаныя галовы, падымае настрой тым, у каго ўжо няма ніякай надзеі ў жыцці на лепшыя змены. Гэта музыка, якая абуджае народ да жыцця, і вось гэтага музыку звязенілі у турму і там у турме закатавалі. Ён памірае ў турме, але вельмі цікавае заканчэнне яго, што на заканчэнні гэтага апавядання ён кажа, што сам музыка памірае, ён загінуў за край свой родны, але засталася памяць пра яго. І памяць пра яго жыве, і памяць пра яго ўжо абуджае сэрцы, абуджае новых змагароў за лепшую будучыню краіны. Такім чынам ён сцвярджае вось гэта з аднаго боку трагізм тых, хто першых паўстае супраць несправядлівасці, супраць уціску, прыгнёту, а з іншага боку ён кажа, што гэта вельмі важна, што нават пасля смерці іхнае змаганне не скончана, бо іхны прыклад, іх памяць вельмі важная. Вось такі першы унёсак Максіма Богдановича ў беларускую літаратуру. У нашай ніве яго заўважыў яго у першую чаргу Вацлаў Ластоўскі, ён быў такім прыхільнікам творчасці Богдановича. Ён завочна знаёміцца з нашаніўцамі. Максім Богданович пераязджае ў Яраслаўль разам з бацькамі. У гэты час ягоны бацька ажаніўся з роднай сястрой жонкі Максіма Горкага, і яны становяцца сваякамі. Такое сваяцтва пазней яно будзе служыць пэўную такую службу творчасці Максіма Богдановича, якога ў савецкі час будуць таксама прызнаваць, шанаваць як аднаго са сваякоў, хаця бы па жонцы Максіма Горкага. Але тут, канешне, для Максіма гэта ніякае значэнне такога вялікага ўплыву на яго творчасць не мела, таму што, на жаль, другая жонка бацькі памірае праз год пасля іхнага шлюбу, ён ажаніўся трэці раз з Александрай Мякотай, сястрой маці Максіма Марыі.
мякоты. Пачынаецца яшчэ адзін перыяд, ужо яраслаўскі перыяд, 1908 год, калі Максім ён працягвае жыць у Расеі, навучацца, атрымлівае класічную адукацыю і рыхтуецца да паступлення на філалагічны факультэт Петербургскага універсітэта. Наступны год, 1909 год, стаў сумным для Максіма, вельмі сумным, таму што у яго таксама дыягнаставалі сухоты. Сухоты, якія хутка развіваліся, даволі хутка развіваліся, і якія, безумоўна, пагражалі ягонаму жыццю. Бацька яго накіроўвае ў Крым, там, дзе ёсць сухое паветра, лекарскія установы створаныя для сухотнікаў, і гэта дазваляе яму падтрымаць сваё здароўе, аднак, безумоўна, давядзецца развітвацца са сваёй марай паступлення ў Петербургскі універсітэт, таму што Петербург славіцца сваім сырым кліматам, вельмі складаным для сухотнікаў надвор'ем, і там менавіта гэта хвароба развіваецца значна хутчэй, чым у іншых частках Расійскай імперіі. Такім чынам, ён паступае ў Яраслаўскі юрыдычны ліцэй, ён працягвае навуку менавіта як юрыст. У гэтым сэнсе была воля ягоных бацькоў. Прынамсі, бацькі лічылі, што, безумоўна, філалагічны факультэт гэта прэстыж, гэта, безумоўна, такі вельмі важны аспект, але юрыст, ён мае большыя магчымасці ў жыцці, большыя магчымасці, каб зарабіць сабе на жыццё, і вызначыць нейкім чынам матэрыяльны дабрабыт сваёй будучыні, сваёй будучай сям'і. Максім Богданович у 1911 годзе упершыню пасля свайго доўгага ад'езду наведвае Беларусь. Ён прыязджае ў Вільню на запрашэнне рэдакцыі нашай Нівы, знаёміцца асабіста з Іванам Луцкевічам. Іван Луцкевіч, дарэчы, зрабіў на яго найвялікшы ўплыў. Ён пазнаёміў яго з гісторыяй Беларусі. Ён пазнаёміў яго з цудоўнай культурай Беларусі. Паказаў музей. Музей ім жа створаны. Музей Івана Луцкевіча зрабіў на яго найвялікшае ўражанне. Там ён убачыў менавіта гэтыя слуцкія паясы, там ён убачыў выяву герба Вялікага княства Літоўскага пагоні, там ён пабачыў статут Вялікага княства Літоўскага, там ён пабачыў Біблію з Карыны, арыгінальныя гэтыя друкі, Евангелія Васіля Цяпінскага, пра які ён будзе пісаць у пазнейшыя гады. Ён пазнаёміўся з залатым векам Беларусі, з беларускай рэфармацыяй, і пазнаёміўся, безумоўна, з тымі нашаніўцамі, якія той час працавалі ў рэдакцыі. Гэты год, гэты перыяд, Максіма на той момант яшчэ не споўнілася 20 гадоў, але гэты перыяд, гэты час для яго быў даволі вызначальным такім. У тым жа годзе ён на запрашэнне братоў Луцкевічаў наведвае фальварак Ракуцёўшчына, Красненскі сельсавет Маладзечанскага раёну, даволі так недалёка ад Менску. І у гэтым фальварку, якім валодаў дзядзька братоў Луцкевічаў, ён пражыў 2 месяцы. Гэты 2 месяцы ён лічыў аднымі з самых шчаслівых месяцаў у сваім жыцці. Ён напісаў там цэлы цыкл вершаў «Старая Беларусь». Ён узяўся за многія тыя напрацоўкі, якія пазней выліліся ў выданне першага і адзінага прыжыццёвага зборніка Максіма Богдановича «Вянок». Менавіта гэты побат у Вільні, у Ракуцёўшчыне, у Менску стаў для яго такім цэнтрам ягонай творчасці, пікам ягонай творчасці. І, безумоўна, у гэты момант ён ужо нараджаецца як такі беларускі паэт, як беларускі крытык літаратурны і беларуская зорка, першай велічыні, зорка паэзіі чыстай красы. Ён пісаў ужо даволі даўно пра беларускую літаратуру, ён любіў і умеў аналізаваць літаратурны працэс беларускі. Яшчэ ў 1909 годзе з'явіўся ягоны вялікі артыкул у нашай Ніве пад назвай «Глыбы і слаі», дзе ён пісаў пра такі стылёвы характар беларускай літаратуры, стылёвае аблічча беларускай літаратуры. Ён характарызаваў творчасць розных паэтаў, нашаніўцаў, ён паказваў, куды кіруецца літаратура, як яна упісана ў сусветную літаратурную класіку. Ён яшчэ перад гэтым, безумоўна, знаёміўся са зместам нашай Нівы. Ён ведаў Ядвігіна Ша, напрыклад. Ядвігін Ша нават яму прапаноўваў узяць псеўданім. Ён кажа, вельмі складана паэту не мець свайго псеўданіму. Ён прапаноўваў Максім Крыніца, каб ён назваўся, але Максім Богданович быў радыкальна супраць. Ён лічыў, што яму не патрэбна хавацца за псеўданімам. Ён не лічыў, што гэта важна для яго і што ён псеўданімам можна нешта сказаць больш пра сваю творчасць. Ён лічыў, што не псеўданім кажа пра творчасць, але пра творчасць кажа сама творчасць. Вельмі
вельмі таким важным аспектам быў ягоныя пастаянныя публікацыі ў нашай Ніве. І калі на пачатку ён піша нешта такое міфалагічнае трошкі, ён піша пра тую фальклорную такую спадчыну, то пазней, конечно, безумоўна, ён звяртаецца да вечнасці. У яго прабіваюцца хрысціянскія матывы. Хрысціянскія матывы ў творчасці Богдановича — гэта, безумоўна, такія істотныя моманты, звязаныя з разуменнем ім, што жыццё вечнае. Ён піша там верш «Думы», «Вольныя думы», піша верш «На могілках», дзе, безумоўна, ён кажа, што мы часам углядаемся толькі ў дол, але трэба углядацца ў нябёсы. І вось гэта нябёсы ёсць ягоным жытлом, ягоным прасторам як паэта, прасторам ягонай паэзіі. Ён пісаў у той жа час, што, безумоўна, каб беларуская паэзія узнялася на новы ўзровень, патрэбна вучыцца ў сусветнай паэзіі, святовай паэзіі, як ён піша. Але трэба і церабіць свой шлях. Ён кажа, вельмі бедная тая паэзія, якая толькі бярэ з еўрапейскіх крыніц, напрыклад, ці з іншых крыніцаў, але нічога ім не дае. Мы павінны не толькі ўзяць, але яшчэ і даць. І от ён лічыў, што якраз беларуская мова, якую ён фактычна вывучыў з газеты, ён вывучыў з нашай Нівы, мова яна здольная, каб перадаць найскладанейшыя еўрапейскія формы верша, такія як санет, трыялет, верлібр. Ён піша вельмі шматлікімі формамі, ён займаецца перакладамі, ён займаецца Гарацыем, Авідыем, ён перакладае класікаў нямецкай літаратуры, асабліва захапляецца Гайнрыхам Гейне і Фрыдрыхам Шиллерам. Перакладае таксама з расейскай літаратуры Александра Пушкіна, Міхаіла Лермонтова. Ён перакладае украінцаў, асабліва любіць Шаўчэнку. І, безумоўна, вось у гэтым такім суквецці лепшых паэтаў, французская яму паэзія, сімвалісты асабліва французскія падабаюцца, Поль Верлен асабліва. У гэтым суквецці літаратураў ён, безумоўна, кажа, што ёсць што сказаць беларусам. Ёсць што сказаць беларусам. А ён не прымае дэкадансу, ён не прымае таго, вось, што адбываецца ў таких найбольш прагрэсіўных, так у двух косці сабе пазначым, колах, багемных колах расійскай літаратурнай супольнасці. Ён жыве ў Расіі на той момант рэальна. Але ён кажа, што беларусы, канешне, маюць зрабіць каштоўнасную паэзію. Паэзію, як пісаў Антон Луцкевіч пазней, чыстай красы. Паэзію, якая бы і формай, і зместам сведчыла пра тое, што ў жыцці ёсць не толькі страты, у жыцці ёсць не толькі смерць, у жыцці ёсць не толькі ўціск і прыгнёт, але ў жыцці ёсць прыгожае, у жыцці ёсць узнёслае, у жыцці ёсць высакароднае. Ён піша ў гэты час свой раман знакаміты «Зорка Венера ўзышла над зямлёю. Светлыя згадкі з сабой прывяла, помніш, калі я сустрэўся з табою. Зорка Венера ўзышла». Вось тут ён сустракае сваё першае каханне, Ганну Какуеву, якая жыве ў Яраслаўлі. Гэта сястра ягонага аднакурсніка ліцэйскага, прысвячае ёй некалькі вершаў, задумваецца над тым, што ж вось ёсць пачуццё, вось гэта пачуццё ўзнёслага кахання. І разам з тым ён разумее, што вось тое, што перажывае чалавек, тое, што перажываюць маладыя людзі ў сваім стаўленні адзін да аднаго, гэта не ёсць проста іх набыткам, гэта ёсць нечым нейкім такой Божай іскрой, гэта ёсць Божым дарам, гэта ёсць тым, што даецца аднойчы ў жыцці, і тым, што патрэбна цяпер выказаць, апісаць гэта, наколькі магчыма гэта апісаць словамі, і вось ён гэта робіць. Наступныя гады, канешне, 1912-1913 год, ён рыхтуе і чакае свой вянок. Вянок, які выходзіць у пачатку 1914 году. Увогуле гэта такі народны зборнік, можна сказаць, і можа быць такі зборнік, да якога спрычыніліся многія людзі. І Іван Луцкевіч, і Антон Луцкевіч, і Вацлаў Ластоўскі, і Ядвігінша, і Магдалена Радзівіл, якая прафінансавала, і Вацлаў Івановскі, які ўкладваў таксама ў гэты зборнік. І гэты зборнік, ён быў прысвечаны памяці Сергея Палуяна. Сергей Палуян, які загінуў, трагічна загінуў у красавіку 1910 года, ён быў вельмі блізкі Максіму Богдановичу па сваім светаадчуванні, па разуменні літаратурнага працэсу. І Сергей Палуян, ён лічыў, што беларускае адраджэнне павінна быць маральна чыстым.
беларускае адраджэнне нацыянальнае павінна рабіцца людзьмі высокай маральнасці, асабістай маральнасці і маральнасці ў зносінах. І вось менавіта яму ён прысвячае гэты зборнік. Прысвячэнне напісаў Вацлаў Ластоўскі, але Максім яго горача падтрымаў. І вось выходзіць гэты першы, адзіны прыжыццёвы зборнік, вянок з гербам лебедь, гербам роду Завішаў, у гонар і ў падзяку Магдалене Радзівіл, якая прафінансавала большую частку гэтага зборніка. Таксама ўклаў грошы Іван Луцкевіч у яго выданне. І там змешчаны 92 ягоныя вершы, 2 паэмы. Безумоўна, гэты зборнік не завершаны, там ёсць некалькі цыкляў, якія ўвайшлі толькі асобнымі вершамі. Там не ўвайшла, напрыклад, нізка ягоных вершаў «Каханне і смерць». Але разам з тым гэта адметная з'ява ў беларускай літаратуры. Антон Луцкевіч ужо ў першай палове 1914 году ён піша рэцэнзію на гэты зборнік пад назвай «Пясняр красы». І ён кажа, што Богданович ні на кого не падобны, ні на кого ён не раўняецца ў беларускай літаратуры. Ён кажа, калі многія паэты, калі ранняя паэзія Янкі Купалы ці Якуба Коласа, яна безумоўна вельмі моцна апелявала, яна вельмі моцна была звязана з паэзіяй Мацея Бурачка, Францішка Багушевіча, то Богданович яго абсалютна свой шлях. Ён фактычна не падымае такіх пытанняў, якіх падымаюць яны, і разам з тым ён падымае тыя пытанні, якіх не падымае ніхто. Падымае пытанні прыгажосці, радасці, падымае пытанні нацыянальнага адраджэння і беларускасці, як такога новага, абноўленага чалавека. Ён бачыць новую, абноўленую Беларусь у сваім гэтым. Хоць разам з тым, безумоўна, ёсць вершы яго і сумныя, вершы, у якіх няма надзеі, здавалася б, але ў цэлым, калі зборнік браць, безумоўна, ёсць аптымізм у гэтым. Ён піша такія вершы, у якіх заклікае вярнуцца і адраджаць сваю родную мову. Народ, беларускі народ, ты цёмны, сляпы, быццам крот, табою заўжды пагарджалі, цябе не пускалі з ярма і душу тваю абакралі. У ёй нават мовы няма, ты крыкнуць не можаш, ратуйце, і мусіш ты дзякуй крычаць, пачуйце жа гэта, пачуйце, хто ўмее з вас сэрцам чуваць. Верш скіраваны да інтэлігенцыі, да тых людзей, настаўнікаў, прафесуры. Ён, дарэчы, сам асабіста ліставаўся з Браніславам Пімах-Шыпілам, прафесарам, біблеістам нашым знакамітым. Браніслав Пімах-Шыпіла выкладаў у духоўнай акадэміі Петербургу. Ён заклікае да ўсёй беларускай інтэлігенцыі звярнуць увагу на сітуацыю з мовай. І мовай, на якой гаворыць народ, але якой не карыстаецца інтэлігенцыя. І інтэлігенцыя павялічвае сваю віну тым, што выраклася мовы народу, выраклася тым самым з самога народу і не можа прэтэндаваць на тое, каб быць ягоным голасам. Таму ён заклікае да інтэлігентаў. Разам з тым у яго ёсць шмат такіх вершаў, дзе ён проста сведчыць пра тое, як яму падабаецца прырода, Божае стварэнне. Здароў марозны звонкі вечар, здароў скрыпучы мяккі снег і гэтак далей. І для яго гэта вялікае такое натхненне, для яго вялікая радасць тым, што ён бачыць зіму, гэты першы снег, ён бачыць эту цудоўную такую прыгожую белую коўдру на зямлі. Ён напявае зімовую дарогу. Ён паказвае, перадае свой настрой, калі ён сустракаецца з людзьмі. Ён таксама піша пра лета, пра матылька панад белым пухам вішняў. Ён фактычна з'яўляецца такім паэтам шматгранным. Асабліва хачу звярнуць увагу, што ён быў чалавекам, які пастаянна перажываў пагрозу смерці. Пагрозу, таму што сухоты ў яго то абвастраліся, то нейкім чынам хвароба прытуплялася і здавалася, што ідзе выздараўленне. Вось гэты такой памежны стан ягоны, але ён ніколі не траціў, не губляў аптымізму. І вось выхад яго першага зборніка, безумоўна, стварыў новую старонку ў нашай гісторыі. Пазней, 1914 год, гэта пачынаецца Першая светная вайна. Першая светная вайна, яна з аднаго боку перапыніла беларускае нацыянальнае адраджэнне, але з іншага боку надала яму новы імпульс. У якім пляне?
у тым сэнсе, што з'явілася вялікая колькасць бежанцаў, якія вымушаны былі ўцякаць з Беларусі ў Расею. І нават у тым жа самым Яраслаўлі, дзе ён жыў, той момант з'яўляецца не проста беларускія бежанцы, а цэлая вялікая група беларускай інтэлігенцыі. Туды пераязджае Менскі настаўніцкі інстытут. З'яўляецца Яраслаўская беларуская рада, фактычна рада беларускай інтэлігенцыі. Пераязджае туды такі знакаміты наш інтэлектуал, як Усевалад Ігнатоўскі. І вось Максім, ён апынаецца фактычна у такой вось беларускай дыяспоры, он апынаецца ў этой беларускай стыхіі. Самы разгар баявых дзеянняў зімой 1915 года ён наведвае Менск. Ён прыязджае ў Менск, ён тут сустракаецца з прадстаўнікамі інтэлігенцыі, са Змітраком Бядулем, з Ядвігінем Ша, з ягонай дачкой Вандай Лявіцкай. І ў гэтым сэнсе ён набірае новыя такія імпульсы для сваёй творчасці, з'яўляецца такі цыкл публікацыяў пра беларускае адраджэнне. Ён піша вялікі артыкул пра беларускае пісьменства да 16 стагоддзя. Ён піша пра беларускае нацыянальнае адраджэнне, ён піша кароткую гісторыю беларускай літаратуры. Ён ужо выступае як творца беларускай літаратурнай крытыкі. І вось ацэнкі Максіма Богдановича былі вельмі важныя для паэтаў, якія былі шмат старэйшыя за яго, якія мелі, можа быць, больш зборнікаў, але менавіта Максімавы ацэнкі Максімава, слова для іх было вельмі важным момантам. Улетку 1916 года пачынаецца новы і апошні перыяд яго жыцця, можна назваць это перыяд менскі перыяд. Уладкоўваецца на працу ў менскую харчовую управу. Ён працуе, дапамагаючы бежанцам, сустракаецца з многімі людзьмі. На жаль, тут абвастраецца ягоная хвароба. І, як лічаць даследчыкі, менавіта ў гэты час ён піша свой, можа быць, самы знакаміты верш, на сённяшні момант верш «Пагоня». Нагадаю, што на той момант Беларусь была падзелена на дзве часткі нямецка-расійскім фронтам. Вільня была на нямецкім баку, акупаваная немцамі, а Менск быў на расійскім баку. Разуменне таго, што яму мала засталося жыць і што ёсць вельмі мала верагоднасці, што ён пабачыць Вільню, якая засталася на тым баку фронту, проста выклікае выбух эмоцыяў. Толькі ў сэрцы трывожным пачую за краіну радзімую жах. Спомню вострую браму святую і ваякаў на грозных канях. В белой пене проносятся кони, рвутся, мкнутся и тяжко хрипять. Стародавней литовской погони не разбить, не спыніць, не стрымаць. Аркадь Смоліч кажа, што калі вось у беларускай хатцы, а тут у Менску беларуская інтэлігенцыя гуртавалася вось вакол беларускай хаткі, і калі на вечарыне у беларускай хатцы быў прачытаны ўпершыню гэты верш, то воплескі не сціхалі. Вельмі працяглы перыяд. Хацелі несці Максіма на руках, хацелі да яго кідацца, абдымацца. Ну, ён не мог ні з кім абдымацца, не мог паціскаць нават рукі, таму што ён быў сухотнік, у яго ўжо была ось адкрытая форма тых сухотаў. Але гэта быў найвялікшы такі трыумф. Гучалі радкі, ва ўспамінах Смоліча, ён кажа, гучалі радкі, асабліва моцна кранала наша сэрцы. Маці родная, маці краіна, не ўсцішыцца гэтакі боль. Ты прабач, ты прымі свайго сына, за цябе яму умерці дазволь. Вось гэтая фраза «за цябе яму умерці дазволь» гэта просто закранула тады ўсіх тых, хто быў у Менску. І разумелі, што гэта трэба яшчэ мець і прывілей такі памерці за айчыну. Гэта вялікі прывілей, вялікі гонар. І Максім Богданович на той момант ён уже разумеў, што жыць засталося зусім мала, і ён павінен будзе хутка пакінуць гэты свет. І вось ён пакінуў такі фактычна палітычны запавет, што біце ў сэрцы іх, біце мячамі, не давайце чужынцамі быць. Хай пачуюць, як сэрца начамі аб радзімай старонцы баліць. Пакінуў запавет паэтам, пісьменнікам і ўсім інтэлігентам, каб яны пастаянна білі ў сэрца, білі мячамі. Рэфрэнам гучала, некаторы час нават казалі, што гэта павінна быць гімнам Беларусі, гэта павінна быць сімвалам адраджэння Беларусі. Пачатку 1917 году, у лютым месяцы, на самым пярэдадні лютаўскай рэвалюцыі ў Расіі, калі надышла свабода, калі была знесена ўсялякая цэнзура, калі мы выйшлі на волю тыя, хто былі ў турмах за свае погляды, Максім Богданович вымушаны быў паехаць у Ялту. Гэта была другая вандроўка яго ў Крым. На той момант ужо хвароба яна
перайшла ў такую вельмі цяжкую стадыю. Ён не мог ужо знаходзіцца без дапамогі, яму патрэбны быў змена клімату. Сябры збіраюць грошы. Вось гэта менская грамада. І Змітрок Бядуля, у якога ён жыў, і Ядвігінша, Аркад Смоліч. Усе тыя людзі, якія на той момант былі ў Менску, усе беларускія інтэлігенты, яны знаходзяць пэўную суму, каб нармальна пражыць гэтыя апошнія месяцы свайго жыцця. На жаль, хвароба была мацнейшая за яго, і 25 траўня 1917 году ён пайшоў у вечнасць. Ён пакінуў гэты свет, быў у Ялце. Ён пакінуў свой апошні верш. «У краіне светлай, дзе я ўміраю, у белым доме ля сіняй бухты. Я не самотны, я кнігу маю з друкарні пана Марціна Кухты». Меў на ўвазе, конечно, зборнік «Вянок», які выйшаў у пана Марціна Кухты. На той момант это быў вялікі наклад, 2000 асобнікаў выйшла гэта зборнічка. І гэтую кнігу ён сапраўды меў такі падарунак, як падарунак Божы, што ён пабачыў гэту кнігу, што ён яе патрымаў у руках. Успамінаючы пра гэты зборнік і разумеючы гэты верш, мы можам здагадвацца пра апошнія яго хвіліны яго на жыцця. Гаспадыня той кватэры, якую ён наймаў, яна адразу ж адправіла тэлеграму бацьку у Яраслаўль, але бацька воляй лёсу, ён фактычна апынуўся за некалькі дзесяткаў кіламетраў, ён быў у Сімферополі у гэты час, але ён не ведаў, што ягоны сын памірае ў Ялце недалёка. Ён на пахаванне не паспеў, прыехаў ужо пасля таго, як яго пахавалі на трэці дзень на новых гарадскіх могілках у Ялце, паставілі там крыж з надпісам. Бацька пазней пісаў, што гэта было вельмі такая трагічная навіна, і ён доўгі час не мог паверыць. Ён паехаў, адшукаў гэту магілу, яна была на самым ускрайку могілак, каля дарогі. Пазней, у 1924 годзе там паставілі помнік, выбілі радкі на гэтым помніку паміж пяскоў егіпецкай зямлі, між хвалямі сінеючага Ніла. Ужо колькі тысяч год стаіць магіла. Вось гэтыя радкі выбілі на ягоным помніку, усталявалі там чырвоную зорку, таму што лічылася, што это савецкі паэт. Безумоўна, конечно, савецкім ні ў якім разе не быў. І гэты помнік яго фактычна не рамантавалі аж за 2003 года. Толькі ў 2003 годзе усталявалі новы помнік з бюстам Максіма, калі ўжо такі гэта быў на дзяржаўным узроўні. Пэўны час ягоны прах хацелі перанесці ў Менск, але кожны раз гэта не атрымлівалася. Нават казалі, што ягоная магіла ўжо не ёсць дакладная, невядома дзе яна. Але на сённяшні момант мы ведаем гэту магілу, мы ведаем, там стаіць помнік. Гэта важнае месца для кожнага беларуса. Значэнне ягонай творчасці і памяці пра Максіма Богдановича. Па-першае, хочацца сказаць, што памяць пра яго, яна пастаянна прысутнічала ў беларускай літаратуры. Пастаянна адзначаліся ўгодкі ягонага нараджэння, гэта 9 снежня, і ўгодкі ягонай смерці 25 траўня. Яны адзначаліся ў беларускай культуры, беларускай літаратуры. У 1927 годзе выйшаў збор твораў паэта, уклаў ягоны бацька Адам Богданович. Ён таксама напісаў успаміны пра тое, што пэўны час ён, конечно, не падтрымліваў увогуле беларускую творчасць Максіма. І толькі цяпер ён зразумеў, што дзякуючы гэтай беларускасці, дзякуючы, што ён стаў беларускім паэтам, ён увайшоў у гісторыю. Ён фактычна адзін з сям'і увайшоў у гісторыю. Таму што і ў бацькі былі свае кнігі па фальклоры і гэтак далей, але ўсе яны былі напісаныя па-расейску. І такім чынам ягоны бацька, хоць і быў беларускім інтэлігентам, але ён быў расейскім паводле сваёй мовы. І ў нейкім сэнсе ён вось так быў адчужаны ад свайго народу. Але Максім, ён вярнуў, нібыта вярнуў род Богдановичаў да сваёй мовы, да сваёй культуры. У 50-м годзе ў Менску выйшаў ягоны збор твораў. У 81-м годзе, 90-годдзя Максіма Богдановича адзначалася вельмі шырока. І каля тэатраў оперы і балета усталявалі помнік ягонай вышынёй 4,5 метры на пастаменце. Гэты помнік сёння найвялікшы помнік Максіму Богдановичу у свеце. Ён і сёння знаходзіцца непадалёк ад таго месца, дзе быў ён усталяваны. Таму што яго пераносілі ў 2008 годзе, яго перанеслі на 100 метраў на паўднёвы ўсход, але нягледзячы на гэта, прыкладна на тым месцы, дзе стаяў дом, у якім нарадзіўся Максім. Вось гэта было такое свята
беларускай паэзіі. У 81 годзе вельмі шырока адзначалася яно ў музеі ў Ракуцёўшчыне. Ёсць некалькі музеяў Максіма Богдановича. Мы ведаем музей, які ўваходзіць у склад дзяржаўнага музея гісторыі беларускай літаратуры ў Траецкім прадмесці. Беларуская хатка, ёсць музей у Ракуцёўшчыне, ёсць музей у Яраслаўлі Максіма Богдановича. Ушаноўваецца яго памяць у памятных знаках, медалях, у назвах вуліцаў. Фактычна на сённяшні момант мы ведаем шматлікія пераклады Максіма Богдановича на розныя мовы свету. На 20 мовах выйшаў фактычна ягоны вось такі поўны збор ягонай паэзіі. І на сённяшні момант, конечно, ён прэзентуе Беларусь у свеце, ён прэзентуе Беларусь нашаніўскую, ён прэзентуе Беларусь вось тую, якая адраджаецца, якая падымаецца. Пісаў Купала: «Падымайся з нізін, сакаліна сям'я». У многіх сэнсах здзейсніў Максім Богданович. Ён падняў беларускую паэзію на такую вышыню, на якой яна да гэтага часу не была. Ён стаў класікам, ён стаў сімвалем. Асабліва моцна падабалася паэзія Максіма Богдановича Владзіміру Мулявіну. Це чалавек, які прыехаў з Расіі. Ён прыехаў у Менск у 60-е гады 20 стагоддзя. Менск на той момант ужо быў даволі такім зрусіфікаваным горадам. Але разам з тым, там была магчымасць пазнаёміцца з беларускай паэзіяй, з беларускай творчасцю. І асабліва моцна спадабаўся Мулявіну менавіта паэзія Богдановича. Ён і слуцкія ткачыхі, там і шэраг спеваў, ён проста паклаў на музыку. Ёсць такі цэлы альбом песні Владзіміра Мулявіна на словы Максіма Богдановича. І завяршае гэты альбом знакамітая пагоня. Пагоня, якая была запісаная ў 1992 годзе. Нагадаю, што ў 1991 годзе, у год, калі Беларусь вярнула сабе незалежнасць, калі адбылося распад Савецкага Саюза і на арэну выйшла новая дзяржава Рэспубліка Беларусь, адзначалася 100годдзе Максіма Богдановича 9 снежня 1991 году. І вось тады, менавіта ў гэты час, Мулявін заспяваў гэты спеў «Пагоня», які гучаў доўгі час на самых розных пляцоўках, на самых розных арэнах. На той момант герб «Пагоня» быў дзяржаўным гербам Рэспублікі Беларусь. Толькі в серце тривожним почую за країну родимую жаль. Вспомнил острую браму святую и вояков на грозных конях. В белой пене проносятся кони, рвут замкнуться и тяжко хрипят. Стародавней крывицкой погони не разбить, не спынить, не стрымать. Конечно, вельмі важны момант гэта тое, што ў 91 годзе было прынята рашэнне пра выданне поўнага акадэмічнага збору твораў Максіма Богдановича. Падрыхтоўчая праца заняла 4 гады, і ў 1995 годзе пабачыў свет знакаміты трохтомнік Максіма Богдановича, дзе сабраны ўсе ягоныя творы, ўсе ягоныя запіскі. Даведаліся таксама, што ён працаваў над беларускім букваром і намкнуўся стварыць першы класічны беларускі буквар для дзетак, якія пакуль яшчэ не ўмеюць чытаць. Ён меў яшчэ шмат задумаў, ён меў магчымасць яшчэ шмат гадоў пражыць, каб не вось гэта хвароба. Але нават тое, што ён зрабіў, сведчыць пра тое, што ён з'яўляецца такім сімвалам, класікам нашай гісторыі, нашай культуры, нашай літаратуры. І сёння, у 130-е ўгодкі яго, мы можам сказаць, што сапраўды ёсць у нас Максім Богданович, што мы нацыя, што мы народ, што мы людзі, якія маюць вялікую культуру, высокую культуру, якія маюць сваю уласную паэзію, вартую лепшых еўрапейскіх узораў. Такім чынам спраўдзілася мара Максіма, што мы не толькі бяром нейчыя ўзоры, не толькі нешта пераймаем, а мы таксама даем. І Максім аддаў усяго сябе, ўсё сваё жыццё для таго, каб праславіць сваю краіну. Владзімір Караткевіч пісаў пра яго, што «Сцюжны час, бязмежна суровы, спіць народ, нібы зерня ў ралі. Ты прыйшоў, і гарачым словам рунь узняў народнай зямлі».
Мы табой ганарымся і плачам. Мы нясем цябе сэрцы праз дым. Нізка голаў схіляю, юнача, перад вечным глаголам тваім. Вось гэтымі словамі я бы і хацеў скончыць наш аповед пра Максіма Богдановича. Дзякуй за ўвагу. Динамитом не мы